Ну вось, браты і сёстры, маё апошняе відэа з Янкавічаў. Перад тым, як ехаць далей, пакажу вам помнік, можна сказаць, мемарыял, прысвечаны воінам, героям Вялікай Айчыннай вайны. Знаходзіцца каля магазіну, каля паклоннага крыжу, таму ля галоўнай дарогі тут лёгка знайсці. Таму абавязкова, як будзеце тут у Янкавічах, зайдзіце сюды на мемарыял, пабудзьце тут перад тым, як ехаць далей. Паглядзіце на гэтую стэлу і 5 калонаў, якія сімвалізуюць 5 крывавых гадоў з 41 па 45.